мы повинны усведомлять самое главное, что на ўсходзе, у России, уся улада належить КГБ. Той организации, якая проводила геноцид у 20 стагоддзі. Той, якая знішчыла мільёны людзей. Той, якая зараз не кантралюемая нікім у іхнай краіне, якая валодае магутнай зброяй і якая распачала вайну, якая распачала агрэсію на Украіне, якая заяўляе аб тым, што робіць стаўку на сілу і што гэтая вайне будзе працягваць. І другі момант, а што з гэтага вынікае? А вынікае тое, што рэальнасць вайны вельмі верагодная. І калі мы, беларусы, будзем думаць, што у нас не адбудзецца тое, што на Ўкраіне, мы можам глыбока памыліцца. Трэба рыхтавацца. Ад нас шмат залежыць, як мы падрыхтуемся. А як ідуць гэтыя падзеі, што робіць Расія, ад нас не залежыць. Таму мы павінны рабіць тое, што ад нас залежыць. Нашы соседи літувісы пачынаюць, яны рыхтуюцца да вайны, маленькая краіна. Але яны ствараюць групы, там ёсць інструктары, не разумеюць, што такое Расія, што калі будзе напад, яны будуць супраціўляцца. Вельмі важна, калі адбудзецца тое, што на Ўкраіне, каб на Беларусі было супраціўленне. Калі будзе супраціўленне, гэта будзе гарантыя нашай будучыні. Што мы, як дзяржава, мы, як нацыя, захаваемся. Вельмі важна, я не раз пра гэта кажу. І гісторыя не раз гэта засведчыла, што тыя, хто супраціўляюцца агрэсіі, тыя атрымліваюць падтрымку ўсяго света, і тыя маральна сведчаць, што яны абараняюць сваю свабоду. Калі гэтага не будзе, значыць, нас няма. Якія б не складваліся ў нас дачыненні, мы павінны разумець, што перад той пагрозай новага фашызма, які ідзе з Расіі, того рускага міра, павінна ў нас быць солідарнасць і адзінства нашай нацыі. Бо яны пагражаюць менавіта нацыі, менавіта нашаму існаванню. Так, як яны не прызнаюць вялікую Украіну, кажуць, гэта не народ, такого народа няма, такой мовы не існуе. Это поўная дзікасць, потому што, рэальна же другая. Тым менш гэта кажуць. І абалваненыя масы насельніцтва расійскага гэта і вераць. І пойдуць страляць, і ідуць страляць, і забіваюць там. Тое сама будзе ў нас. Таму наша найвялікшая зброя – гэта наша нацыянальная культура. Гэта адзінства і салідарнасць усіх нас на аснове нашай культуры, на аснове нашай гісторыі і на аснове нашай мовы. Это наймагутнейшая зброя. Тады мы адзіныя, тады адзінства. Тады, нават калі мы прайграем у гэтай вайне, мы не пераможныя. І тут істотна заўважыць адзін момент. Апошнія, асабліва апошнія 20 гадоў акупацыйнай палітыкі на Беларусі прывялі да знішчэння беларускай школы, да русіфікацыі. І масы беларусаў вучыліся ў рускіх школах. І многія не тое, што не гавораць па-беларуску, не ведаюць беларускай мовы. Так вось, мы павінны разумець, што нашая мова – гэта ёсць нашая мова. І нават калі беларус, які не можа ў выніку абставін гаварыць па-беларуску, але трэба шанаваць нашу мову, шанаваць тых людзей, якія гавораць, падтрымліваць, бо гэта ёсць наша каштоўнасць. У будучыні все будзе по-другому. Калі у нас будзе свабода, будзе наша дзяржава, усё вернецца. Это будзе ў нашых сілах. Але цяпер наше адзінства павінна быць на пашане да нашай мовы. Руская агентура стараецца убіць клін беларусаў, якія гавораць па-беларуску, натравіць на беларусаў, якія гавораць па-руску. А рускіх наадварот, што, маўляў, вот тут ужо пачынаецца канфлікт пад беларусамі. Такая самая палітыка ідзе на Ўкраіне.
трэба разумець, што гэта ўсё не натуральна, гэта ўсё агентурныя прыдумкі, гэта ўсё імкнення натравіць адных на другіх. Мы павінны памятаць, што мы ёсць беларусы адзіны народ. Адзіны гістарычны народ, наследнікі вялікого княства літоўскага. Мы павінны ведаць нашу гісторыю, нашу культуру, наш фальклор, і нашая мова ёсць беларуская. І мы ўсе яе шануем і паважаем. Нават калі мы на ёй не гаворым, але мы знаем, што это нашая мова. Гістарычна это пацверджана не раз. Найвялікшае пацверджанне – это стварэнне дзяржавы Ізраіль. Вы ж подумайте, это феноменально. Иврит уже стал мертвой мовой, уже никто на него не говорил, не ведал. Створили державу Израиль и отродили мову, отродили культуру. Тому это есть наша сила и наша основа. Это первое. И другое. Мы повинны разуметь, что есть рэчы, якія ад нас не залежаць. Гэта развязванне Масквой войны. 99% того, что война будет. Шанс невялікі. Мы это бачым. И когда мы начнем думать, что ну нечто там отбудется, что мы не можем это поверить, что там некие добрые слова начнем говорить, это то же самое, как страус, ховая голову в песок. Так не можно. Мы повинны заходить того, что реальность и погроза вельми великі, треба до її рихтуватися. Але, з другого боку, той окупаційний режим, який в нас існує, і він є сателітом Москви, це абсолютно продажний режим, який знищає все національне, нашу культуру, бізнес, усе. Ми бачимо, що відбувається, тут не будемо вже об этом говорити. То у этой ситуації я повторю то, що говорив, як ми, білоруси, повинні до этого рихтуватися. Задача такая, как оказать сопротивление. Зараз все белорусы, патриоты, все белорусы, які зрозуміли, що йде велика погроза з Усходу, повинні до этого рихтуватися не тільки на уровні солідарності культурної, а і конкретно. Треба рихтувати зброю, треба рихтувати групи людей по 2 чоловіки, які готові у певний період, а гэты період, коли настане, то это им не настанется, выступить на оборону своей батьківщини. Мы знаходимся в вельми специфічному стані. У нас не така ситуація, як на Україні. Але ми, патріоти, ті, які їдуть зараз воювати і воюють у Донбасі з червоно-білим стягом, допомагають українцям. І вони кажуть, що вони воюють за свободу України, свободу Білорусі. Бо перемога на Україні – це перемога на Білорусі. Це люди розуміють. Їх спочатку були одинки, зараз десятки, їх більше. Так і ми на Білорусі, патріоти, повинні розуміти, що ми повинні конкретно рихтуватися. Ми повинні ведати. Білорусь насичена зараз московською агентурою. Войска, урад і так далі. Треба ведати, де, хто есть хто. Это необходимо. Яны то знають, хто ми есть хто і де есть. А ми чому не знаємо? Ми повинні ведати. Ми повинні ведати, де знаходяться їхні воєнні частини на Білорусі, які без опознавальних знаків або со знаками білоруського війська існують і ходять по Білорусі. А такі в Мінську є. Я уже писал, показывал конкретные адресы, где есть военные войска на улице Якуба Колоса, где они стоят. И это русские войска. Лукашенко шмат наробил такого, и самолеты русские есть, и в Бобруйску, и в Барановичах, и шмат что не фиксуется. Гэта мы все повинны ведаць, бо гэта чужие люди увайшлі со зброей на нашу территорию. И они плануют захоп нашей территории и знищення нас як нації.